Ідучы па сонным лесе, я штосьці заўважыў у цемры. Гэта з падбітым крылом анёл ляжаў на траве. «Не кідай, — прашаптаў я чуваць, і ў гэтых словах нясмелых так шчыра і чыста гучалі надзея ды жах. Я ўзяў яго ў кіпцюры чорныя, а раніцай, калі развіднела, прачнуўся анёл здаровым і зноў стаў на крыло. І ён мне сказаў: «Калісьці прыйдзецца расстацца з цемрай, так выбірай, застаешся ці ляціш са мной. Там табе будзе не трэба дарогу шукаць на слых. Скінь свае чорныя крылы, апраніся ў пер'е ды пух». І мы паляцелі скрозь раніцу. Я ўбачыў імле на світанні, што нават анёл мае чорны цень на зямлі. Што з кожным анёлам было тое, што здарылася са мной, што нават і белыя вонкава, усе яны з чорнай душой.